Абласны адкрыты конкурс юных піяністаў прайшоў у Гродні. Конкурсная праграма праходзіла ў 12 раз. Сёлета адкрытае выпрабаванне сабрала каля 80 удзельнікаў з розных куткоў Гродзенскай вобласці і рэспублікі. Маленькія віртуозы адточваюць на незнаёмым інструменце складаныя моманты сваёй праграмы. Хвіліны да выступлення яны намагаюцца выкарыстаць максімальна з карысцю. Усе хвалююцца, але як толькі выходзяць на сцэну, становяцца сапраўднымі прафесіяналамі і паказваюць усё сваё майстэрства. Намагаецца прадэманстраваць сябе як мага лепш падчас выканання дасканала вывучаных кампазіцый. Большасць удзельнікаў конкурсу адзначаюць, што прыйшлі ў музыку па поклічу іх маленькага сэрца. Когда я была маленькая, мама купила с папой синтезатор. И я очень сильно захотела на нём играть. И я пошла с первого класса, сначала в подготовительную, и теперь я занимаюсь во втором классе. Я готовилась в прошлом году ещё летом, и у меня там были неровности и непопадания. Я решила заниматься музыкой, потому что в детстве у меня была маленькая фортепиано, и я на нем занималась, играла, и потом мне понравилось, и меня отдали в музыкальную школу. Выбор программы для конкурса у кожнага выступоўцы асаблівы. Адметна, што апошнім часам беларускія аўтары ў межах падобных праслухоўванняў гучаць усё часцей. Прыемна, што цікаўнасць да твораў з нацыянальным каларытам праяўляюць самі вучні. Сейчас шырокі спектр кампазітараў, беларускіх кампазітараў современных, і Гіталава, і Фрэнкл, і Безэнсон. І если пасмотрець в репертуарный список участников, то эти композиторы всегда присутствуют. Это именно белорусские. Они шикарно слушаются, они шикарно играются детьми. Дарэчы, гэтым разам абласны адкрыты конкурс юных піяністаў сабраў каля 80 удзельнікаў. У горад над Нёманам прыехалі не толькі з розных куткоў Гродзенскай вобласці, але і з усёй рэспублікі. Это наше будущее, это будущее фортепианной школы нашей области. Вот, потому что, в принципе, она очень крепкая, у нас очень хорошие достижения. Достаточно вспомнить недавний конкурс 2017 года, республиканский открытый конкурс исполнителей фортепианной музыки, который проходил в Минске, где соревновались лучшие учащиеся средних специальных учебных заведений, то есть вот такие музыкальные колледжи, как наш. И наша Карина Воробей, студентка, учащаяся тогда нашего колледжа, заняла первое место. Это большое достижение. У рамках абласнога конкурсу юныя музыканты выступалі ў трох узроставых групах, якія аб'ядналі хлопчыкаў і дзяўчынак ад 8 до 14 год. Удзел у такіх мерапрыемствах – выдатны вопыт для пачаткоўцаў і шліфоўка майстэрства для больш дарослых выступоўцаў. А для педагогаў – магчымасць паглядзець на свайго вучня з новага ракурсу. І сёлета лаўрэатам першай ступені ў малодшай групе стала вучаніца Гродзенскай дзіцячай школы мастацтваў нумар 1 імя Семяняки Аліцыя Лісоўская. Сярод старэйшых мацнейшай была Аліса Фоміч са Старабарысаўскай дзіцячай школы мастацтваў Мінскай вобласці.